Вітаю, паважаныя, даражэнькія, самыя любімыя, блізкія, далёкія, ўсё роўна блізкія слухачы Еўрарадыё. Мы знаходзімся ў нашай студыі. Я Марыя Вайтовіч, і сёння ў нас в гасцях псіхалагіня Наталья Скіпская. Прывітанне, Наталья. Прывітанне. Разам з Натальяй мы будзем абмяркоўваць бадай самую важную на сёння і актуальную тэму псіхапаты на тронах, псіхапаты сярод нас, як пазнаць драпежніка. Калі гэта небяспечна, калі ласка, пакідайце свае пытанні, а нам будзе прыемна адчуваць, што вы побач і што вам не абыякава на тое, пра што мы сёння гаворым. І, Наталья, давай адразу пачнем з вызначэння паняцця, хто такія псіхапаты. Ну, існуе шмат розных тэрмінаў, але я прапаную выкарыстоўваць сёння наступную дэфініцыю. Яе прапанаваў нямецкі псіхіятр Шнайдер. То бок ён кажа, што псіхапатычныя асобы гэта такія ненармальныя асобы, ад ненармальнасцей, которых пакутаю альбо они самі, альбо грамадства. Вось, напэўна, гэта ёсць такая самая істотная рэч, аб якой трэба казаць, бо насамрэч псіхапаты іх столькі і дэфініцыі столькі і тыпалогій розных шмат, і то бок можна увогуле заблудзіцца як у лесе. Вось, але самыя, скажем так, што не ўсе псіхапаты аднолькава небяспечны. Дарэчы, я нават чула, што псіхапат гэта, нават не захворванне, ёсць такое меркаванне, некаторыя спецыялісты пра гэта пішуць. Увогуле, калі казаць пра пэўныя, скажем, рысы у чалавека, то ўсё можа быць такім кантынуумам. Калі мы кажам, што пэўная рыса мае там маленькую ступень выражанасці, то гэта яшчэ можа быць нармальным характарам, так? А калі больш, то гэта мы ўжо клічам акцэнтуацыі, калі гэта ўваходзіць ужо на нейкую пэўную максімальную ступень, то мы ўжо будзем гэта называць разладам асобы. І псіхапатычнасць таксама можа быць у пэўным сэнсе нейкай такой такім жа кантынуумам, але ўсё ж такі гэта, скажем, тое, што ўсё ж такі пажадана лічыць ненармальным. Ясна. Давай так, з гэтым вызначыліся. Давай будзем шчырымі, а тэму для сённяшняй размовы прапанавала мне ты. Так. Я так разумею, наспела. Скажы, калі ласка, якія падзеі натхнілі цябе падумаць пра псіхапатаў. Магчыма, нешта адбываецца у нас у грамадстве апошнія гады, апошнім часам, можа, ёсць нейкія канкрэтныя прыклады? Адбываецца, канешне. Скажам шчыра, што я ў такой пулапцы знаходжуся, бо як спецыяліст, які працуе з людзьмі, я павінна вельмі уважліва думаць, што я кажу, як я кажу, каб нікога не абразіць, каб заставацца, скажем так, у межах прафесійнай этыкі, таксама, каб не злаваць нават калег, бо што такое цкаванне, я ведаю гэта менавіта таксама ад сваіх калег. Бо некаторыя людзі лічаць, што пра пэўныя рэчы увогуле нельга размаўляць, пра тое, што мы ведаем унутры прафесіі. Вось, але, скажем так, што я доўгі час старалася, рабіла розныя намаганні для таго, каб пазбягаць нават, і сёння я таксама буду гэта рабіць, скажам шчыра, што я буду спрабаваць казаць так, каб як менш людзей абразіць. Вось, бо гэта, па-першае, гэта і небяспечна, і гэта можа быць і неэтычна таксама. Вось, але тое, што адбываецца зараз, яно таксама вельмі небяспечна і для нашай будучыні. І вось усе гэтыя самыя горшыя сцэнарыі, якія там кажуць пра вайну ў Еўропе, яны таксама насамрэч магчымыя, на жаль. І таму, канешне, я лічу, што важна размаўляць пра гэта і гуртаваць людзей вакол нейкіх добрых ідэй, а не ўсё ж такі, я са свайго боку, што магу, я буду гэта рабіць і казаць таксама, чаму пэўныя паводзіны не пажаданыя.
Ну і калі ўсё ж такі да людзей і да падзей. Калі ў нас усё спакойна, размерана, стабільна, нам сумна, застой, хочацца движухі. Так сказаў напярэдадні Новага года прэзідэнт Расійскай Федэрацыі Владзімир Путін. Наша задача страсянуць краіну, заявіў днямі Лукашенко, кажучы пра сельскую гаспадарку Беларусі. Вось да гэтых перлаў ужо такіх палітыкаў ці ўвогуле асоб, якія займаюць высокія нейкія пасады, мы ўжо так, нібыта прызвычыліся, але з іншага боку нехта не заўважае іх ужо, нехта просто хватаецца там за галаву, так, нехта нават там і кажа: «Вау, там нешта такое, так». Ці можна, вось у маім любімым фільме «Невносная лёгкасць быцця» ёсць такі момант, калі героі сядзяць у рэстаўрацыі, і яны спрабуюць, глядзяць вакол сябе, там нейкія савецкія людзі сядзяць, так, вось у гэтай празе акупаванай амаль, і яны спрабуюць, так, задаюцца пытаннем, ці можна вызначыць і заўважыць, вось так проста гледзячы на чалавека, на ягоныя паводзіны, мярзотніка. Я разумею, што мярзотнік і псіхапат гэта не заўсёды адно і тое ж, але ці можна неяк, вось слухаючы тое, што людзі кажуць з года ў год, пра нейкія там падзеі, пра тое, што яны робяць, так, тое, што ў Беларусі да гэтага часу столькі людзей, і ўсё прыходзіць да іх, так, грукаюцца гэтыя славішкі ў іх дзверы. Ці можна вось проста на адлегласці сказаць: вось ён псіхапат? Можна, гэта ўжо нават так даволі добра вывучана, і вось калі казаць пра гэтыя заявы, якія ты цытавала, то я калі пачула, вось як гэта Путін казаў, успомніла такую фразу, якую кажуць псіхолагі, гэта драма лучшее лекарство псіхапата ад скукі. То бок, гэта настолькі яскрава і тыпічна, што гэта проста нават уражвае, скажем шчыра. І, канешне, мы не можам, у нас няма там у кожнага нейкага там сканера ў галаве, мы не ходзім, не здольны нават аналізаваць увесь час іншых людзей і пабачыць, што ў іх там унутры адбываецца, але пэўныя нейкія такія схемы паводзін даволі ясна сведчаць аб, скажем так, характаралогіі чалавека. І вось калі, напрыклад, вось для жанчын гэта ўвогуле вельмі важна, бо насамрэч і сярод жанчын бываюць псіхапаты, але жанчыны у проста, як кажуць, гендерна небяспечным становішчы знаходзяцца, бо яны больш верагодней могуць патрапіць у такую пастку псіхапата. Дык вось шмат ужо кніг напісана, нават такіх скажем так, з навучнай гэтай, не з навучнай, а з поп-псіхалогіі. Калі вось чалавек, напрыклад, робіць тое, што называецца love-bombing, то бок калі ён закідвае сваёй увагай, сваімі там паводзінамі, прыцягвае увагу і робіць нейкія пэўныя такія шырокія жэсты ў дачыненні да жанчыны. І гэта, неяк бы, быццам бы, падаецца нечым неверагодным і пажаданым і прыемным, што ты такая нейкая асаблівая, а вось ты яму настолькі спадабалася, што ён вось цябе проста залівае сваёй увагай, час прысвячае, падарункі робіць, то гэта таксама у гэтым моманце лепей сказаць сабе: увага, звярні ўвагу, асцярожна, гэта можа быць небяспечна. Так, можа быць такое каханне, што хтосьці так спадабаўся, і гэты чалавек гатовы і мае рэсурсы, каб так рабіць. Але звычайна гэта павінна наадварот быць такой пэўнай чырвонай рысай. Я думаю, што мы пра псіхапатаў вось побач з намі зусім, так, вось яшчэ паспрабуем паразмаўляць трошкі пазней, так, але вось мне цікава ўвогуле, як такія людзі, вось мы казалі толькі што пра перлы, так, якія выкідваюць, так, ты глядзіш такое, нічога сабе, так, як такія людзі прыходзяць да ўлады і займаюць нейкія такія высокія пасады?
А яны даволі лёгка выходзяць да ўлады, бо ў іх усе ёсць рысы неабходныя такія якасці, якія ім дапамагаюць рухацца наперад, наверх. Ну, яны безлітасныя, яны помслівыя, яны не звяртаюць увагу на эмоцыі іншых. Ім яны таксама і жанчыны бываюць псіхапаткі. Яны лезуць уверх, не звяртаючы ўвагу ні на што, па галовах. То бок у іх ёсць усе неабходныя рысы для таго, каб лёгка і даволі хутка патрапіць на вяршыню грамадства, скажем так. І там у іх і шмат сярод там лідараў, нават рэлігійных лідараў таксама. І калі вось паглядзець тыя пасады, якія гэтыя людзі займаюць, то гэта даволі высокія пасады. Ну і чалавек, які можа прымаць такія рашэнні, ну, якія не ўлічваюць увогуле жыццё іншых людзей, ён можа быць як кіраўніком краіны, так і кіраўніком якой-небудзь групіроўкі. Мне ўсё роўна вельмі цяжка зразумець, але я заўважаю такую сузалежнасць. Вось паміж, не ведаю, такімі вось кіраўнікамі, такімі людзьмі, так, людзьмі, якія там рэагуюць на іх слова. Літаральна сёння, чытаючы раніца тэлеграм-канала Еўрарадыё, я звярнула увагу вось на такую навіну. І так, пара з-пад Мінска назвала сынам Трампам. Дзіця, якому далі незвычайнае імя, нарадзілася ў лютым у сям'і, якая 2 гады таму пераехала ў Беларусь з расійскага Новасібірска. Ужо праз некалькі гадоў гэта імя стане рэдкім, тлумачыць выбар шчаслівы бацька. Хочам, каб у дзіцяці было незвычайнае імя. І тут я ўзгадала такое пытанне, якое было моцна папулярным чамусьці, менавіта вось недзе напрыканцы 90-х, на пачатку 2000-х, так, калі нехта нібыта рабіў нешта не так, адразу была такая рэакцыя: ты што, псіх? Можа быць, нам трэба часцей задавацца, ну, такім пытаннем, так, ці псіхапат побач са мною, а са мною ўсё окей. Я разумею, што вось так падысці і сказаць так у лоб проста, да, там, ну, там, ты псіхапат, можна і атрымаць у вока. Але ж вось каб стварыць вакол сябе гэтую нейкую небяспечную, ну, зону, так, наколькі варта задумвацца пра гэтую тэму? Ну, па-першае, скажу, што Трамп гэта не імя, гэта прозвішча. І вось я здзіўлена, што бацькі вырашылі так зрабіць, но нічога вас вам як тое, што гэта прозвішча, вы робіце гэта іменем вашага дзіцёнка. Не, а цябе не здзівіла ўвогуле, як можна было зрабіць, назваць вось сына, да? Ну, як вы сур'ёзна, ну, чувакі, блин, да, ён же вырасціць. Ну, можа, кім ён стане, ну? Ну, нічога, імя заўсёды можна змяніць з іншага боку, але, можа, людзі спадзяваліся на тое, што Трамп звярне ўвагу на іх сям'ю, там, і падорыць маленькаму Трампу, не ведаю, мільярды даляраў, усё ў іх будзе супер. Можа, і такія былі падставы. Але калі казаць пра ці ты псіх, слухай, тут з аднаго боку ёсць такі момант. Я ўвогуле вельмі супраць таго, каб мы стигматызавалі людзей. Бо, скажем так, што калі мы кажам пра разлад псіхічны ці пра захворванне, вось менавіта такі падыход, калі мы кажам там, ну, кідаемся дыягназамі і вось такія жартачкі робім, то гэта вельмі ускладняе шлях людзям да дапамогі, бо людзі так баяцца, што іх могуць вось назваць псіхамі, там, ці псіхбальнымі, ці яшчэ што-небудзь, што яны не звяртаюцца па дапамогу, якая ім неабходна, і ў гэтым і захварэць можа, ну, кожны. Вось мы ўжо зараз ведаем, што дэпрэсія гэта не нешта неверагоднае. Шмат хто мае дэпрэсію проста з-за таго, што стаміліся, што выпаленне адбылося эмацыйнае і гэтак далей.
То бок стыгматызаваць дрэнна. Але яшчэ такі ёсць момант. Псіхапату казаць, што ён псіхапат, таксама вельмі небяспечна можа быць, бо яны, шмат хто з іх вельмі помстлівыя. І табе за твае словы можа прыляцець так, што табе зусім не спадабаецца. Вось. А што мы можам рабіць? Ну, па-першае, мы можам адукаваць іх і рабіць так называемую інклюзію, бо гэта ўсё ж такі не пачвары, гэта ўсё ж такі людзі. І больш таго, так як напрыклад, з шматлікімі разладамі асобы, гэтыя людзі проста нарадзіліся з пэўнымі асаблівасцямі. Ці, напрыклад, яны не змаглі развіць эмпатію з-за таго, што іх бацькі былі не прысутнічалі эмацыйна ў іх жыцці. Ці яны вось гэта проста генетычна перанялі ад сваіх бацькоў. Таму мы павінны рабіць тое, ўсё неабходнае для таго, каб гэтыя людзі заставаліся часткай грамадства, але каб яны ўпісваліся ў яго, бо ў іх ёсць вельмі такая адметная рыса, што яны, пляваць яны хацелі на тое, што важна для грамадства ці для іншых. То бок для іх трэба нейкі асаблівы падыход. Вось. І яшчэ ёсць такі момант, што калі казаць пра псіхапатычных асобаў ці псіхапатаў, усё ж такі шмат хто з гэтых людзей робіць вельмі вялікую карысць для грамадства, бо яны валодаюць такімі рысамі, якія неабходны час ад часу. І як кажуць, паміж людзьмі не бывае неправільных людзей, бываюць неправільныя дыстанцыі паміж людзьмі, так вось і бываюць неправільныя пасады ці месца для людзей. Калі псіхапат гэта ратаўнік, напрыклад, так, то менавіта асоба, якая вось валодае такімі характарыстыкамі, якая можа не адчуваць страх, і наадварот можа вось агонь яго можа нейкім чынам узвышаць узровень адрэналіну і рабіць яго больш моцным, і ён вось можа смела пайсці ў агонь і кагосьці выратаваць, то гэта ж добра. Ці калі, напрыклад, хірург, так і павінна быць, і так не часам, заўсёды з'яўляецца. Гэта ўсё ж такі людзі з такімі пэўнымі псіхапатычнымі рысамі. Калі ён рэжа чалавека, вось уяві, ты змагла б парэзаць чалавека, у цябе рука дрыжала, ты б не змагла зрабіць гэта акуратна, рукі б трусіліся, нічога б не зрабіла. Я б, напэўна, паспрачалася. Слухай, нельга сказаць, што ўсе хірургі, яны псіхапаты. Кожны з нас валодае нейкімі рысамі і здольнасцямі, якімі не валодае іншы чалавек. Калі быць шчырымі, калі мы кожны сябе спросім, спытаем, а ці ёсць у мяне гэтыя рысы, так, можна таксама сказаць, што ў мяне таксама ёсць пэўныя гэтыя рысы. Ёсць. Вось я магу сказаць дакладна, што я раней увогуле вельмі дрэнна ставілася да ўсяго гэтага, і аднойчы калегам прапанаваў мне паглядзець на сябе, як бы пашукаць у сабе гэтыя рысы, і я так зразумела, што калі я на вельмі вялікай хуткасцю еду за стырном, то я не адчуваю жаху, так? То бок гэта можа вось наяўнасць такіх магчымасці ў сабе, но дапамагае знаходзіць нейкую сцежку да гэтых людзей. І ўвогуле я лічу, што не магу сказаць, што няма нічога страшнага ў тым, што гэтыя людзі ёсць. Страшна, калі яны займаюць тыя месцы, дзе яны могуць атрымаць вельмі вялікую ўладу, і іх, скажам так, схільнасці могуць прывесці да трагедыі. Вось. А тое, што, вось, я, напрыклад, збіраюся на аперацыю хутка, я вельмі спадзяюся, што мне будзе рабіць вельмі псіхапатычны чалавек, які ўсё зробіць цудоўна, у якога не будуць дрыжаць рукі, які будзе прымаць усе рашэнні з халоднай галавой. Тут нічога дрэннага няма. Калі ты казала толькі што пра тое, што
дрэнна, калі схільнасці такіх людзей могуць прывесці да трагедыі. Ты зрабіла такую невялічкую паўзу, ці ты можаш прывесці нейкія канкрэтныя прыклады? Што мы зараз не бачым гэтага, ці 3 гады таму не тое ж самае адбылося. Ну, гэта шмат, не ўсе. Калі я кажу там некаторыя з іх, ну, гэта не значыць, гэта значыць, што некаторыя, не ва ўсіх. Гэта, ведаеш, як казаць, шмат хто з людзей, хто ў дэпрэсіі, схільныя апранацца ў чорнае, не трэба рабіць выснову, што ўсе людзі ў чорным маюць дэпрэсію, калі ласка. Вось. Але шмат хто, ну не шмат, то некаторыя з псіхапатаў могуць быць вельмі небяспечнымі ў пэўных месцах. І калі, напрыклад, асоба, якая не клапоціцца пра а што людзі падумаюць, яна займае такое месца, як месца пасаду кіраўніка краіны, гэта можа быць вельмі небяспечна. Асабліва зараз, калі у нас настолькі развітыя тэхналогіі, што бомбы ляцяць усё далей. Вось, таму, вось, скажам так, псіхатып асобы кіраўніка краіны грае ўсё большае месца ў гісторыі чалавецтва. Бо кожны такі чалавек можа прывесці да трагедыі не проста лакальнага маштабу, але да праблемы для ўсёй зямлі і для ўсяго чалавецтва. Вось яшчэ хотелось бы зачапіцца да таго, што ты вось слушна заўважыла, што трэба шукаць нейкія сцежкі для такіх людзей. І ну, я, як звычайны чалавек, я разумею, што, напрыклад, калі нейкія там расіяне, як заўсёды, будуць казаць: «О, ваш бацька такі круты, ён такі смешны, ён усё», я магу падумаць, што гэта проста дурашкі, яны там не чытаюць, магчыма, навіны, хоць гэта і дзіўна для мяне, так, ну, за столькі гадоў не пабачыць, так, ці, магчыма, яны, магчыма, псіхапаты. Вось. Ну, але яны, ну, кажуць і кажуць, здавалася б, да? Ну, кажуць, там, сказалі і забыліся, да? Вось. Але калі нешта такое робіць чалавек, які займае пасаду прэзідэнта ці там кіраўніка нейкай арганізацыі вялікай, так, вось гэта становіцца больш небяспечным. Так. Але з іншага боку, тыя дурашкі таксама могуць стаць аднойчы заняць гэтая пасада. Я так разумею, сцежкі павінны быць нейкімі рознымі. Ці адказала ты сабе на пытанне, як шукаць сцежкі для такіх людзей? Так, у мяне ёсць. Ці можна знайсці сцежку, напрыклад, да Пуціна? О, ну, я думаю, што сцежка да Пуціна адна. Гэта, вось, ну, на жаль, мы пабачылі, што гэты чалавек усё ж такі з'яўляецца псіхапатам у той ступені, дзе магчыма дамаўляцца толькі на яго, ну, па яго правілах. То бок, як ёсць. Не буду ж прамаўляць далей. Але калі казаць, як нам усім усё ж такі паміж сабой дагаварыцца, ну, трэба, вельмі важна не зрушваць вось гэтыя межы нармальнасці. Бо тое, што робяць псіхапаты ўвесь час, яны вось гэтыя межы штурхаюць. І то бок мы кажам, гвалт гэта дрэнна, гэта не трэба гэтага рабіць. Яны кажуць: «Ну, а я свайго дзіцёнка таксама біў і вось і гэтак далей». То бок нам трэба рабіць вось грамадствам такую вялікую працу на тое, каб атрымаць вось гэтыя межы, што нармальна гэта вось так. З чаго пачаць? Што? Якія крокі павінны быць? Слухай, вось, напрыклад,
калі казаць пра заявы таксама вельмі важна. Напрыклад, вось калі казаць пра ААН, вось гэтую рэзалюцыю, так, чаму быццам бы яны нічога не мяняюць з гэтай рэчы, але яны як быццам бы пацвярджаюць, што мы ўсё ж такі яшчэ пакуль вось за гэта ці за гэта. То бок наратыў павінен быць у грамадстве, і калі мы у размовах паміж сабой падтрымліваем вось гэтыя наратывы, гэта добра. Калі хтосьці кажа, ну, вось там мяне білі і нічога, то не абавязкова рабіцца псіхатэрапеўтам і казаць, што типа не гэта нешта там твае бацькі не так рабілі, ты хочаш аб гэтым паразмаўляць і вось распачынаць псіхатэрапеўтычную сесію, але трэба дакладна казаць, што не, гэта неправільна. І калі хтосьці кажа, што а я вось учора разлаваўся і пабіў, ну, можна сказаць, што я разумею, што там у цябе былі такія вельмі моцныя пачуцці, што ты не стрымаўся, але гэта не выйсце, гэта вельмі дрэнна, не трэба так рабіць. Вось, то бок не казаць, што гэта, ну, нармальна бывае, ну, пабіў нічога, ну, ўсё ж паслухаўся ж, так, табе палягчала, ну, добра. То бок вось за гэта трэба трымацца. І таксама і у грамадскай прасторы тое ж самае рабіць. То есть казаць, што нармалёва, што не нармалёва. Бо не памятаю, хто казаў, для таго, каб зло адбывалася, ну, неабходна толькі проста, каб добра людзі нічога не рабілі. Ось, то бок калі, ну, мы не можам усіх там перавыхаваць, але мы можам, ну, маленькія ўнёсачкі сваё асабістае рабіць. Вось. І, канешне, падтрымліваць людзей, якія кажуць пра тое, што вось гэта, напрыклад, ненармальна. Ну, нейкія пэўныя рэчы, якія этыкай там сучаснай прызнаныя як ненармальныя, то трэба іх падтрымліваць. І, ну, нейкім чынам, калі на іх пачынаюць нападаць, насядаць нейкія боты, хейтары, ну, казаць аб тым, што чакайце, гэты чалавек мае рацыю. Вось так, ну, такімі маленькімі крокамі гэта можна рабіць. Гэта тое, што можа рабіць кожны. І абараняць людзей ад ненармальных нейкіх паводзін. Атрымліваецца, што так, гэта можна рабіць і сярод сваіх, так, сярод свайго асяроддзя, а калі мы глядзім больш глобальна, так, то таксама не спыняцца, як бы цяжка не было. І калі, напрыклад, у ЗША раптам кажуць, што ўся там дапамога ў краіне і ўся падтрымка, вось яна цяпер будзе там ускладзецца толькі на Еўропу і там жывіце як хочаце, як можаце, так? А ўвесь свет цывілізаваны павінен сказаць гэтаму не. Так, сказаць. Так, сказаць. Як мінімум. Так, як мінімум. Ну, а, канешне, калі неабходна і рабіць нешта ў дапамогу гэтым людзям, якія церпяць. Дзякуй. Я нагадаю, што можна задаваць пытанні. Вельмі прыемна бачыць у чаціку нашых старых слухачоў, гледачоў. Я вас усіх пазнаю. Таксама прывітанне ў Гданьск. І яшчэ так, нам прыйшло пытанне. Вожык патрыёт. Хутка вясна. Ну, так. Хутка вясна. Ці варта чакаць у дзядоў абвастрэння? Ну, канешне. Канешне, гэта ўжо пацверджана шматгадовымі назіраннямі, што псіхічны стан гэтых людзей вельмі залежыць ад атмасферных з'яваў. Так. Так. Нават ось чытала тут як гэта назіранне, вынікі назіранняў, як, напрыклад, калі пачынаецца падвышацца тэмпература паветра, вельмі ім дрэнна становіцца. Ясна. Вось яшчэ хацела паразмаўляць такую тэму, літаральна рыхтуючыся да эфіра, прачытала вельмі цікавую гісторыю. У кастрычніку 2005 года нейрабіёлаг Джеймс Фэлан
з Каліфарнійскага універсітэта разглядаў здымкі мозгу серыйных забойцаў у спробе знайсці анатамічныя заканамернасці, якія карэлююць са схільнасцю да псіхапатыі. Там былі тысячы здымкаў розных, так, ён гэта ўсё вывучаў, там 10годзямі нават, там я ведаю, так. Але вось тады, калі ён сядзеў там у той жа час навуковец, так, ён займаўся яшчэ і вывучэннем хваробы Альцгеймера, там, я так разумею, у сваёй там сям'і, можа, ён нешта шукаў ці што, але побач проста прынамсі ляжалі нейкія здымкі, так, з мозгаў, так, ягоных там, ну, яго сям'і. Вось. І дабраўшыся да канцы пачкі, спадар Фэлан выявіў здымак мозгу з відавочнай паталогіяй. Назіралася нізкая актыўнасць у зонах, якія адказваюць за эмпатыю, этычныя прынцыпы і самавалоданні. Ведаючы, што гэта можа быць нехта з родных, то бок здымачкі ляжалі побач, так, спадар Фэлан праверыў тамограф, але той працаваў ідэальна, і тады ён вырашыў парушыць умовы даследавання, яно правадзілася ўсляпую, так, і зірнуў на код, і раптам убачыў, што гэта ягоны здымак. Па-першае, хочацца проста сказаць «Ура!» І гэта вялікая адвага, Так. што чалавек, даведаўшыся пра гэта, ён не стаў неяк там хавацца, ён не стаў ўсё, а ён пра гэта заяўляе гучна, ён піша кнігі, даследаванні, так, вось, і ён пачаў увогуле ўсё гэта вывучаць. Цікава тое, што ён вывучаў розныя, там, што прысушча гэтым псіхапатам, там, вось, як я казала, там, наконт эмпатыі, наконт усяго адсутнасці. І ён казаў, ну, маньяком я ніколі не быў, у мяне не было такіх жаданняў нейкай, там, вось, так, былі нейкія там моманты, там іншыя, ён там быў моцна эмацыйны, вельмі моцна спрачаўся з кімсьці яшчэ, так, але пачаў за сабою сачыць і пачаў рабіць такія высновы, чаму я не стаў там такім агрэсіўным псіхапатам, так. Мне вельмі спадабалася, вось, ён быў вельмі жаданым дзіцяці ў сям'і, та, і ён кажа, мяне вельмі любілі, гэта мяне абараняла. Вось, такія высновы. Это моц кахання. Да. Моц асяроддзя, моц выхавання. Ну, гэта вельмі, да, гэта вельмі пра гэта. Увогуле, як табе гэтае даследаванне, як... Цудоўна, гэта добра, што чалавек мае сілы казаць аб гэтым і не саромецца, і сам не стыгматызуе, а кажа. Я тут, дарэчы, некалькі дзён таму вырашыла перачытаць кніжку, якая называецца «Мудрасць псіхапата», і, ну, вырашыла яе знайсці ў польскім варыянце. Зайшла ў кнігарню і кажу, ось, у вас ёсць такая кніжка? Ось я кажу, «Мудрасць псіхапатаў», чалавек, які там ось за кампутарам сядзеў, мог гэта все праверыць. Ён кажа, якая можа быць мудрасць псіхапатаў? Я кажу, ну не, чакайце, гэта ж пра тое, як гэтыя людзі могуць добра суіснаваць з іншымі людзьмі. Добра, добра. Нам гэтыя людзі патрэбны ўсім таксама. І увогуле, ну, мы же іх любім таксама. Это шмат для каго гэтыя людзі, гэта вельмі блізкія, родныя таксама. Ось. А калі казаць пра тое, ну, яны могуць быць вельмі таксічнымі. Так, гэта праўда. Але мы ўсе можам быць вельмі таксічнымі, калі ў нас няма рэсурсу трываць, так, не трымаць свае эмоцыі ў пэўных межах. І таксама, калі казаць пра там маці, якая вельмі кахае ад гэтага кахання, якое яе там, напрыклад, залівае, яна робіць нейкую бздуру, таму што яна вельмі эмацыйную і зашмат, яна, ну, не можа трымацца вось нейкага рацыю. Таксама гэта можа быць вельмі небяспечна. Таму я ж кажу, што не трэба стигматызаваць гэта ўсё, трэба шукаць магчымасці нам усім інтэгравацца і як, ну, такім чынам жыць, каб мы пакутвалі адзін ад аднаго як магчыма меней. Ну, напэўна, маці спадара Фэлана, яна яго моцна кахала, але, мабыць, не так моцна, каб вось гэта пайшло ў іншы бок.
То бок Фэлан наадварот кажа, так. што вось мяне кахалі так, што я не стаў такім вось агрэсіўным усе. Ну, у яго была, калі вось як ты там казала, што яго чакалі, там былі іншыя дзеці, якія не выжылі. То бок ён ведаў, што дзіцёнак гэта вартасць, то бок чалавечае жыццё, і ось ён на сябе гэта адчуваў, што ён варты, ён вельмі важны, і для яго гэта таксама стала нейкай каштоўнасцю, што іншыя людзі каштоўнасці. Ён, дарэчы, так мне спадабалася, да, што ён распавядаў у адным са сваіх інтэрв'ю, так, вось той самы Фэлан, што з таго часу, як я ўсё гэта выявіў, я моцна падумаў і пастараўся змяніцца. Я стаў больш свядома ставіцца да рэчаў, якія лічацца правільнымі, і звяртаю больш увагі на пачуцці іншых. Вось таксама як такая парада вось пад тэкстам, да. І нам усім гэта, дарэчы, неабходна. І ў той жа час я раблю гэта не таму, што раптоўна вырашыў стаць добрым, я раблю так з гонару, кажа Фэлан, таму што хачу паказаць усім і сабе ў тым ліку, што магу перамагчы. Ну, добра, лепей, чым калі б ён вырашыў, раз я не добры, вось у мяне ёсць такія падставы фізіялагічныя быць нядобрым, буду я там, не ведаю, забіваць людзей. Так? Чаму не? Давай неяк вось падумаем так, па-першае, усім... Танечкі, ці ёсць яшчэ, можа, якія? Цікавіць? Вось яшчэ пытанне задаюць, так, гаварыце па-нармальнаму, так, гучыць нік нашага слухача з Гданьска. Так. Цікавасць да фільмаў і серыялаў пра маньяку. Яна пра што? Гледачы наўпрост, як на нейкую цікавоску глядзяць, ці гэта сведчыць пра схільнасць гледача да гвалту і нейкую дзірку ў галаве. Пра дзірку ў галаве нічога не скажу, а вось пра тое, што можа быць і так, дакладна скажу. І давайте так, па-першае, нам усім вось гэта цікава з таго поводу, што мы баімся самі стаць ахвярамі такіх людзей. І вось як бы мы такія самі сабе робім экспазіцыю праз прагляд серыялаў і фільмаў, вось паглядзець, каб і разумець, што можа адбывацца, каб пазнаць. Тут, то бок мы самі можам падсвядома сабе такія трэнінгі рабіць, калі мы глядзім вось гэтыя фільмы і серыялы. А яшчэ раскажам, што гэта ж цікава і бяспечна, то бок, ты не наўпрост камунікуеш з такім чалавекам. Вось ты там сабе крыху падвышаеш, там нейкія гармоны, так, адрэналінчыка, і так сябе больш жывым адчуваеш, але табе нічога не пагражае. Чаму не? Таму я б не казала, што там давайте будзем шукаць псіхапата ў кожным, хто любіць такія фільмы. А плюс яшчэ ёсць такі вельмі важны культурны чыннік. Калі гэта ўсё здымаецца, гэта, значыцца, і падтрымліваецца, і гэтага ёсць, і мы ўжо да гэтага прызвычаемся, і нам падавай такое. Слухай, окей, напрыклад, дарослы чалавек, магчыма, можа там нешта, хоць я ўвогуле, я сапраўды не разумею. Калі мне людзі, мае знаёмыя часам там кажуць, што я люблю глядзець жахі, вось, я кажу, навошта? Адчуванне, што недзе больш жахліва, чым у гэтым жыцці. Чытаеш навіны, а потым глядзіш які-небудзь хорар, каб крыху супакоіцца. Так, вось, не, то бок я не разумею. То бок мы нават, вось я прачытала гэта пытанне, мы размаўляем пра гэта, я ўяўляю нейкія там вось такія моманты, калі там траплялася на нейкія такія фільмы, так, жахлівыя, у мяне пачынаецца калаціцца сэрца. Бо у мяне, я не разумею, як вось пры тым узроўні трывожнасці, які ў нас вось шмат у каго існуе цяпер і сёння, як можна яшчэ зверху накідвацца вось гэтымі жахамі. Мяне трасе ад гэтага, калі шчыра. Я таксама эмацыйна не разумею, а когнітыўна так. То бок мы ўсё ж такі не аднолькавыя, і мы можам любіць зусім розныя рэчы. Я
між іншым, не гляджу хорары. Але якія-небудзь серыялы ці фільмы пра псіхапатаў гляджу, бо мне вельмі цікава зразумець пра гэтых людзей больш. І яшчэ я, напрыклад, увесь час шукаю там чалавечнасць і як магло так атрымацца, што гэтыя людзі такімі становяцца. Вось, напрыклад, хтось можа і таксама глядзець з гэтага пункту гледжання, не ведаю. А увогуле магу сказаць, што калі вас цікавіць нехта іншы, што там, пра што сведчыць пэўныя іх захаванні, то можна спытаць. Звычайна людзі адказваюць на пытанні. І неверагодна, але даволі часта яны кажуць праўду. Угу. Вось тут яшчэ Мішэль, вось мы тут закранули такую тэму, спадарня Мішэль піша, я порой люблю смотреть боевики, но это же не говорит о том, что со мной что-то не так. Все спокойно, да? Мы нікога не кажам, што усе, хто глядзіць, так, такія фільмы з ім нешта не так. Але цікава, паколькі тэма нашага эфіру яшчэ і як пазнаць драпежніка, так, вось напрыканцы трошкі хочацца паразмаўляць. А калі, напрыклад, не ведаю, на першым спатканні ці там мне хлопец кажа, а давай пойдзем у кіно на хорар. Мне трэба, варта трошкі задумацца, што гэта за чалавек. Я думаю, што варта задумацца на кожным этапе адносінаў, не толькі калі ён цябе запрашае ў кіно, а нават калі ён цябе запрашае сустрэцца ўвогуле першы раз. Калі, напрыклад, пазнаёміліся. Не, ну слухай. Дзякуй, Наталя. Не, ну чакай, калі, напрыклад, ідзе перапіска якая-небудзь у соцсетках ці у якой-небудзь прыладзе для знаёмства, і чалавек табе піша такія бздуры нейкія, увогуле нейкія рэчы жахлівыя. Ну так сядзець і думаць, што можа ён просто там сароміцца і так бессаромна сябе паводзіць таму, што ён хоча там са мной, вельмі хоча, каб я звярнула на яго ўвагу. Ну не трэба так рабіць. Увогуле. А ўсё звязанае з усім і ўсё, што заўгодна, можа казаць усё, што заўгодна. Самы лепшы варыянт, як нам разумець, ад каго трэба трымацца як мага далей, гэта вось захоўваць чулівасць да сваіх уласных сігналаў. Наша цела вельмі добра рэагуе на гэта. Канешне, у самым складаным становішчы знаходзяцца тыя людзі, якія выраслі ў сем'ях з псіхапатамі, бо яны прыстасаваліся нейкім чынам, яны ўжо прывыклі і яны могуць нават не заўважаць у іншых гэта ці як бы наадварот адчуваць, Божа, як у роднай хаце з гэтым чалавекам побач, то бок усё знаёма. Не добра, але ўсё знаёма, і таму добра, так? Вось так ствараюцца сям'і псіхапатаў. Ячэйкі общества. Так. А што зробіш? У дзіцёнка няма выбару, у каго там нараджацца. Можа, там ёсць, конечно, іншыя ідэі, я іх не падтрымліваю, што мы там выбіраем, сядзім на небе, выбіраем, вось гэтыя добрыя бацькі будуць мне. Не. Усё ж такі дзіцёнак, ён закладнік, ён нараджаецца таму, што яго нарадзілі. І тут яму даюць імя Трамп. Яму даюць імя Трамп, так. Бедны дзіцёнак, насамрэч. Вось. Але калі казаць, што можа кожны рабіць? Вось калі вы адчуваеце, што вам небяспечна побач з кімсьці, верце сабе. Верце сабе, нават калі вы памыляецеся, нават калі вам там нешта прымроілася. Лепей паверыць сабе. Бо вам можа і не прымроіцца. А калі мы кажам пра псіхапатаў, то яны могуць быць вельмі небяспечныя. Гэта праўда. Гэта людзі, якія могуць разбурыць ваше жыццё. Калі ёсць магчымасць трымацца ад іх далёк, трымайцеся ад іх здалёк, калі мы кажам вось пра такія ўжо вельмі злакозненыя формы псіхапатыі. А калі гэты чалавек, такі лёгкі, са зглажанымі рысамі, то стасункі такія трэба з імі выстройваць, якіх вы не будзеце, не можаце пацярпець. Вось. І калі вы заўважаеце, напрыклад, што вось пры размове вы там быццам бы на нейкую блізкасць пераходзіце, на нейкія там асабістыя тэмы, пачынаеце размову весці, а потым у вас ёсць адчуванне, што
нешта вы зашмат сказалі, што ці што вас быццам бы выцягвалі з вас інфармацыю, а з таго боку нічога не было. Калі вось трэба на гэта звяртаць увагу таксама. Ці вам кажацца, што нешта не тое. Вось гэта насамрэч вельмі складана бывае растлумачыць. Але мы на целам рэагуем. Калі вось ты весь так напружваешся, то гэта, канешне, можа быць з цікавосткі, напрыклад. Вось у цябе такое можа быць узбуджанне, але калі ты адчуваеш, што гэта бліжэй пра нейкі жах, то паспрабуй зрабіць крок назад і паглядзець, ці стане табе лягчэй. А калі ёсць адчуванне, што у стужцы Фейсбука вельмі шмат псіхапатаў, калі проста чытаеш стужку апошнім часам. Асабліва каментары. Так. Што рабіць? Сваю стратэгію нейкую выпрацаваць, што вы з гэтым робіце. Каму-то адказваць можна, каму-то не. Ігнараваць. Што зробіш людзям? Людзям неабходна недзе сваю. Я лічу, што варта катэгарычна выкрэсліваць проста людзей, якія прыносяць нейкія таксічныя эмоцыі табе. Вось, проста выдаляць сяброў. Як мінімум у Фейсбуку. Можна, але там можна паразмаўляць. Чаму? Вось у чым? Я вось не разумею, мне таксама кажуць, я яго чытаю, ён такі-сякі, такі-сякі, такі, чаго ты яго чытаеш. Проста хоп, выдаліў усё, і жыццё прекрасна. Калі табе неабходна зрабіць жыццё прекрасным, то і гэта працуе, то добра. Але, напрыклад, варта такіх людзей, можа, для кагосьці варта захоўваць у сябе, у сябрах, каб таксама бачыць, дзе яны. Вось таксама можа быць. А яшчэ такі ёсць момант. Гэта ўжо не пра псіхапатаў, гэта ўжо больш пра людзей, так скажам, з нетрывалай псіхікай. Яны вельмі чулівыя на ўсе гэтыя сацыяльныя працэсы, і калі іх бамбіць, як кажуць, то яны, яны раней часам адчуваюць нейкія змены, якія там іншыя не пабачуць, то таксама цікава назіраць бывае. Гэта я пра сябе ўжо кажу, што мне цікава глядзець за гэтымі людзьмі. У мяне ёсць такія, гляджу, сачу за імі. Вось. Але самае яшчэ вось у гэтым моменце самае галоўнае гэта быць таксама зноўку чулівым да сябе. Калі вам не патрэбен гэты чалавек, на халеру яго вам трымаць. Блакуйце. Канешне, не гарантыя, што ён не прыйдзе з якога-небудзь новага аккаунта пад новым іменем, усіх не праверыш, але калі ён вам псуе жыццё і ваш эмацыйны стан, блакуйце, чаму не? Вось на такой вясёлай парадзе мы і скончым наш эфір. Вялікі дзякуй, Наталя, што сёння прыйшла. Час прайшоў вельмі незаўважна. Я нагадаю, што для вас працавала Марыя Вайтовіч. У нас была ў гасцях псіхалагіня Наталья Скіпская. Слушайце нас, глядзіце нашыя стрымы, падпісвайцеся на нас, каму гэта небяспечна. І беражыце сябе. І беражыце сябе і сваё псіхічнае і псіхалагічнае здароўе. Дзякуй. Да пабачэння.